вывезуць у Літву. Мы абавязкова чакаем гэтай падзеі. Вядома, Віталь, што цяпер аўтобус знаходзіцца на мяжы. Так, і я думаю, што ў хуткім часе гэтыя 15 былых ужо цяпер палітзняволеных хутка даедуць да літоўскай сталіцы, дзе змогуць у тым ліку сустрэцца са сваімі паплечнікамі, сваякамі, ну і, канешне ж, з нашымі карэспандэнтамі. Я нагадаю, што ў 2026 годзе гэта першае масавае вызваленне палітычных зняволеных, а папярэдняе адбывалася 13 снежня, у выніку якога былі вызваленыя знакавыя у тым ліку палітыкі, такія як Віктор Бабарыка і Марыя Калеснікава. Агулам жа 25-й перапісаў гісторыю адносінаў Менску і Вашынгтону, і адміністрацыя Трампа адмовілася ад поўнай ізаляцыі рэжыму ў Беларусі на карысць прагматычных транзакцыяў, ператварыўшы санкцыі ў разменную манету. Як працаваў механізм чаўночнай дыпламатыі Джона Коула пры вызваленні закладнікаў Лукашэнкі з беларускіх турмаў, глядзім у наступным матэрыяле. 2025 год увайшоў у гісторыю як час самага маштабнага выхаду на волю палітвязняў. Гэта стала магчымым пасля таго, як афіцыйны Менск пачаў выкарыстоўваць зняволеных як капітал для наладжвання сувязяў з Захадам. Новая адміністрацыя ЗША змяніла стратэгію ізаляцыі на тактыку наўпроставых перамоваў. Глебу для іх пачалі рыхтаваць яшчэ падчас візіту Кевіна Дойла ў кастрычніку 24-га, Крыса Сміта на пачатку 2025-га. У красавіку Менск зрабіў аднабаковы жэст і вызваліў на просьбу Дональда Трампа грамадзянина ЗША Юрася Зянковича. Какие люди у нас! 21 чэрвеня 2025 года пасля сустрэчы амерыканскай дэлегацыі з Кітам Келагам і Джонам Коулам з Лукашэнкам на волю выйшлі 14 чалавек, у тым ліку Сергей Тихановский. Слушая недавно Трампа, я так понял, с вашей подачи, скорее всего, его очень волнуют вопросы, как он сказал, заложников или как там, политзаключенных и еще чего-то. Заложников, да? Заложников. Я не против. Давайте обсудим эту тему так глобально. Наступны візіт Коула адбыўся 11 верасня. Тым разам рэжым адпусціў яшчэ 52 асобаў. Сярод іх Ігора Лосіка, а таксама Ірыну Слаўнікаву, Евгена Меркеса, Ларысу Шчыракову ды іншых працаўнікоў Белсату. Узамен Вашынгтон зняў санкцыі з авіякампаніі «Белавія». Большасць вызваленых тады прымусова вывезлі ў Літву. Сярод іх быў і Мікола Статкевіч. Аднак на мяжы ён адмовіўся пакідаць Беларусь. Палітыка вярнулі за краты. Передайте Трампу, что мы что-то должны сделать. В связи с этим и мы сделаем. У лістападзе Дональд Трамп намінаваў Джона Коула на пасаду спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША для Беларусі. Пазней, 13 снежня мінулага года, адбылося самае масавае памілаванне і высылка, што закранула 123 чалавек. На волю выйшлі Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, Павел Северынец. За іх адміністрацыя Трампа зняла амерыканскія санкцыі на экспарт беларускага калію. Акрамя вызваленняў на падставе дамоўленасцяў з амерыканцамі, з 2024-га зафіксавана 12 хваляў унутраных памілаванняў. Найчасцей прозвішчы памілаваных не называліся, а людзі засталіся на тэрыторыі Беларусі. Некаторыя імёны вядомыя: кіраўнік партыі БНФ Рыгор Кастусёў, цяжарная фотаілюстратарка Наталья Левая. Гаспадарства нагадаю, што вызвалілі 250 беларускіх палітвязняў, а умовамі гэтых вызваленняў было зняццё санкцыяў з беларускай калійнай кампаніі, з Беларуськалію, таксама з міністэрства фінансаў і з шэрагу банкаў. Гэта Банк развіцця і Белінвестбанк. Ну, а ўласна сам Джон Коул выказалася пра свой намер у эфіры. Давайте паглядзім. And the United States is lifting sanctions. Было объявлено, я объявил президенту Лукашенко о том, что США снимают санкции. Belarus Белинвестбанк, Belarus Development Bank, Банк развития Беларуси the Ministry of Finance, и Министерство финансов. and we being the United States, is fully divesting Belarus Galley and Belarus Potash Company. И США также приняли решение, об этом объявлено было президенту, о том, что снимаются со всех санкционных списков, выводятся из всех санкционных списков две белорусские компании, которые господин Коул объявил: белорусская калийная компания и Беларуськалий.
В ваши предыдущие визиты, когда уже сообщалось об отмене санкций, вы говорили, что это будет сделано немедленно, но практика показывала, что какое-то время все же понадобилось. Вот сегодня, когда так много компаний попадают под снятие санкций, будет ли это сделано мгновенно, единомоментно, или все-таки потребует какого-то времени? Well, we have learned to do it faster. Мы научились это делать быстрее. Мы провели перед тем, как посетить Минск, приехать сюда с визитом, мы провели расширенные переговоры с Министерством финансов, другими структурами американскими, которые задействованы в применении санкций. Я вас уверяю, что в этот раз это все будет значительно быстрее. Адзін з вызваленых сёння палітвязняў вядомы грамадскі дзеяч і блогер Эдуард Пальчес. У 2021 яму прызначылі 13 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Чаму рэжым кінуў за краты заснавальніка сайту 1863.com і аўтара тэлеграм-каналу Пальчес распавядзе наша калега Ірына Трафійчук. Эдуарда Пальчеса затрымалі 27 верасня 2020 года ў Менску. Спярша яго арыштавалі на 30 дзён за ўдзел у несанкцыянаваным мітынгу 24 траўня каля Камароўскага рынку. І ўжо за кратамі завялі крымінальную справу за арганізацыю або актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прысуд актывісту і блогеру Пётр Арлоў, вядомы шэрагам палітычных працэсаў, вынес больш як праз год пасля затрымання 17 снежня 2021 года. Окончательно назначить Пальчесу наказание в виде лишения свободы на срок 13 лет с отбыванием в исправительной колонии в условиях усиленного режима. Да ранейшага абвінавачання дадаліся распальванне варожасці, масавыя беспарадкі ды заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. На пачатку закрытага працэсу палітвязень адмовіўся ўставаць ды заявіў адвод суддзю. Праваабарончая супольнасць прызнала Эдуарда палітзняволеным. У Наваполацкай папраўчай калоніі нумар 1 яго неаднаразова змяшчалі ў штрафны ізалятар, карцар, а ў 2022 пераводзілі ў турму. Палітвязнем 35-гадовы Эдуард Пальчес прызнаны ўжо другі раз. Заснавальніка сайту 1863.com, які пісаў ананімна пад нікам Джон Сільвер, кадабісты затрымлівалі ў траўні 2015 года. Тады ў ягонай і бацькоўскай кватэры адбыліся ператрусы, канфіскавалі камп'ютарную тэхніку. Пальчеса прымусова накіравалі на судова-псіхіятрычную экспертызу, якая прызнала яго адэкватным. З-пад падпіскі аб нявыездзе праз Расею блогер з'ехаў ва Ўкраіну, але яго затрымалі і экстрадавалі ў Беларусь. У 2016-м яго асудзілі на год і 9 месяцаў хіміі, а інфармацыйную прадукцыю, размешчаную на сайце 1863.com, признали экстремистской. То, как сажали меня, могут посадить любого из вас. Любого, кто пишет в интернете, любого, кто работает с информацией. Поэтому то, что меня освободили, это ваша заслуга. И я надеюсь, мы будем бороться за каждого человека. Пасля вызвалення Пальчес аднавіў працу сайту, што супрацьстаяў расійскім прапагандыстам і змяшчаў гістарычныя ды палітычныя тэксты. Неаднаразова Эдуарда штрафавалі за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях з фармулёўкай за дробнае хуліганства. Сярод іншага, за мітынгі ў абарону ахоўнай зоны ў Курапатах. У 2018-м Эдуард Пальчес быў адным з арганізатараў святкавання ў стагоддзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ў Горадні і ў Менску. Цяжарная жонка Эдуарда Пальчеса Вікторыя пасля ягонага арышту выехала з Беларусі і нарадзіла за мяжою дачку. 5гадовая Эмілія бацьку яшчэ не бачыла. Ірына Трафійчук, Белсат. Гаспадарства, у медыях з'яўляюцца інфармацыі, спісы нібыта ўсіх вызваленых палітвязняў, там 145 імёнаў, але адметна... 245, дзякую, 245, але адметна, што пакуль іх сваякі не ведаюць нічога пра вызваленне. Праўдападобна, ёсць такая версія, што палітвязні яшчэ знаходзяцца ў калоніях і пабачаць волю, вось бліжэйшымі днямі, спадзяюся, што ўсё ж такі пабачаць. Гаспадарства, я ведаю, што многія сачылі за нашымі эфірамі папярэднімі, якія мы рабілі. Калі ласка, калі гэта для вас бяспечна, ставце лайки, каментуйце нашу трансляцыю. І, канешне ж, мы для вас прадставім самыя першыя кадры прыезду вызваленых палітвязняў у Літву. Ну а пакуль прапаную паглядзець, што прэзідэнт гэтай краіны казаў сёння уласна адносна гэтага вызвалення і сустрэчы Джона Коула з Александром Лукашенко.
Мы мусім быць вельмі асцярожныя, калі гаворым з дыктатарам Беларусі, бо гэта можа стварыць ілюзію, што ён можа наблізіцца да захаду. Аднак існуе шмат аб'ектыўных прычынаў, чаму гэтага не адбываецца. Таму трэба ацэньваць не ягоныя заявы, а рэальныя дзеянні. Ягоныя дзеянні паказваюць, што ён ні на крок не наблізіўся да захаду. Мы вітаем намаганні ў вызваленні людзей з турмаў, аднак бачым, што ён выкарыстоўвае палітвязняў як інструмент, каб атрымаць выгаду ў іншых сферах. Гэта стварае небяспечнае замкнёнае кола. Ну, гаспадарства нагадаю, што 250 чалавек выйшлі сёння з беларускіх турмаў. Ну, па некаторай інфармацыі, магчыма, не ўсе, магчыма, сёння толькі 15 чалавек пакінулі калоніі, якіх мусяць вывезці ў Літву. Паводле інфармацыі, якая ўжо дасяжная, гэта Кацярына Андрэева, Кірыл Казей, Александр Казлянка, Дмітрый Кубараў, Нікалай Куляшоў, Анастасія Лойка, Сергей Маўшук, Алексей Мельнікаў, Эдуард Пальчыс, Кім Самусенко, Павел Шпетны, Валентин Стефанович, Денис Желязко і Мікіта Залатароў. Зрэшты, пра Эдуарда Пальчыса спадарства ўжо мелі магчымасць паглядзець наш папярэдні матэрыял. Таксама наша корэспандэнтка, галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык размаўляла падчас нашага стрыму з Змітром Дашкевічам, які заявіў, што вельмі чакае свайго сябру ўжо на свабодзе ў Літве. І я спадзяюся, што гэтая сустрэча хутка мае адбыцца. Ну, гаспадарства, мы таксама збіраем замежныя рэакцыі на вызваленне беларускіх палітвязняў, і адной з такіх з'яўляецца каментар прэм'ер-міністра Латвіі. Прапаную вам паслухаць. Апошнім разам у выніку такіх дамоўленасцяў былі вызваленыя некаторыя латвійскія зняволеныя, і яны змаглі свабодна вярнуцца дадому. Так што, як я лічу, вельмі шмат людзей па-ранейшаму знаходзяцца ў турмах проста з-за сваіх палітычных поглядаў, або нават без усялякіх палітычных поглядаў, толькі таму, што яны латышы, беларусы або паходзяць з іншых краін. Таму так, я разлічваю на вызваленне гэтых зняволеных, і паколькі Святлана Ціханаўская і яе муж вельмі часта бываюць тут, мы пастаянна размаўляем з імі, каб лепш разумець, што адбываецца у Беларусі. Але рэжым Лукашэнкі па-ранейшаму актыўна выкарыстоўвае мігрантаў як інструмент, і, на жаль, ён з'яўляецца проксі Расіі. І ўрад не змяніў сваёй пазіцыі. Я не бачу там ніякіх зменаў. Гаспадарства, усе чакаюць палітвязняў на волі, і фонд Байсол абвесціў экстраны збор падтрымкі беларускіх палітвязняў. Мэта сабраць 100 000 еўра. Таксама праваабаронцы вясны зрабілі спецыяльную гарачую лінію, па якой можна будзе даведацца інфармацыю аб людзях, якіх вывозяць у Літву. І мы таксама сочым на месцы падзеяў за тым, што адбываецца. Абавязкова пакажам вам у эфіры той момант, калі палітвязні перакрочаць мяжу і ўжо прыедуць на месца, дзе іх сустракаюць. Ну а пакуль спадарству прапаную паглядзець матэрыял, які падрыхтавала наша віленская корэспандэнтка Глафіра Жук. Вашай увазе. Вітаю. Напярэдадні візіту ў Менск Джон Коул, спецпасланнік прэзідэнта ЗША па Беларусі, сустрэўся ў сталіцы Літвы не толькі з прэм'ер-міністркай Інгай Ругіненяй, але і з дэпутатамі, якія знаходзяцца ў апазіцыі да дзейнага ўрада Літвы. Ён паразмаўляў з членамі сейма Рымасам Янкунасам, Ігнасам Вігелі і еўрадэпутатам Пятрасам Гражулісам. Сустрэчу трымалі ў сакрэце, каб не сарваць перамовы Коула з Лукашэнкам па пытанні вызвалення палітвязняў. Гражуліс паведаміў, што абмяркоўваюць з прадстаўніком Трампа нежаданне Літвы супрацоўнічаць на палітычным узроўні з беларускімі ўладамі. Таксама абмяркоўвалі пытанне будаўніцтва палігона ў 10 кіламетрах ад Беларусі і санкцый супраць угнаенняў. Ён заявіў, што Менск цісне на Вільню, заклікаючы пачаць дыалог на ўзроўні міністраў. Аднак Літва адмаўляецца гэта рабіць. Ціск праяўляецца ў адпраўцы паветраных шароў з кантрабандай, праз мяжу, затрыманні і пагрозы канфіскацыі літоўскіх фураў. У 2024 годзе дэпутат Вігелі казаў, што бачыць Беларусь не дэмакратычнай дзяржавай, але буфернай зонай паміж Расіяй. Чакаецца прыезд палітычных вязняў, вызваленых сёння з беларускіх турмаў у Літву, і на месцы спадарства ўжо працуе наша корэспандэнтка, галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Аліна, калі ласка, што вядома на дадзеную хвіліну? Вітаю, шановне гаспадарства. Апошнія падзеі развіваюцца так. Ужо ў дадзены момант, я думаю, што аўтобус з вызваленымі палітвязнямі набліжаюцца да Вільні, таму што недзе 20 хвілінаў таму яны выехалі з мяжы. Чаму так доўга трывала?
праверка на мяжы, таму што гэтыя людзі, як кажуць, большасць з іх не мела дакументаў, і таму трэба было вырабіць такія аднаразовыя пасведчанні, якія вклеіваліся візы, каб яны маглі перасекчы тэрыторыю еўразвязу, мяжуе з еўразвязам і знаходзіцца тут легальна. Таму гэта столькі трывала. Мы тут усе побач беларускія журналісты, актывісты, палітыкі, все іх чакаем каля шэлтараў, якім яны меркавана будуць заселеныя, і чакаем літаральна хвілін праз 15, што яны вернуцца. Што стала вядома на дадзены момант з таго? У інтэрнэце з'явіліся спісы усіх палітвязняў, якія былі сёння вызвалены, апублікаваныя праз ружовыя касынкі, ружовыя хустачкі. Ці гэта афіцыйны спіс? Я не магу вам праверыць і сказаць, але ў гэтым спісе ёсць паліталагіня Валерыя Касцюгова, ёсць таксама Александр Марченко, чалавек з такім самым імём, гэта наш калега, таму меркавана, што гэта тыя людзі, якія маглі застацца ў Беларусі. Я таксама размаўляла з Денісам Кучынскім, дыпламатычным дарадцам Святланы Ціхановскай, пытала яго пра гарантыі бяспекі для тых людзей, якія засталіся ў Беларусі. Ці было гэта абмеркавана, ці ёсць нейкія гаранты, што іх зноў не затрымаюць, не пасадзяць, не зробяць новыя крымінальныя справы. Дзеніс не змог мне пацвердзіць, што такія гаранты былі дадзеныя гэтым людзям, і таму казаў пра тое, што гэтыя спісы адмыслова не выкладаюцца. Але мы бачым, што вось ініцыятыва ружовай хусткі выклала нейкі спіс, пацвердзіць яго аўтэнтычнасць на дадзены момант я не магу. Але пэўна, што Кацярына Андрэева на волі, спадзяемся, што і Алесь Марченко таксама вольны, гэта нашыя калегі па Белсаце, але і таксама рады за кожнага з вызваленых сёння 250 палітвязняў. Так што, шаноўнае спадарства, з хвіліны на хвіліну чакаем іх тут. Аліна, яшчэ мае пытанне вось за час знаходжання у тым ліку пад амбасадай амерыканскай у Вільні, ці апрача вось Дзяніса Кучынскага хтосьці, можа быць, з дыпламатаў падыходзіў, даваў нейкія каментары афіцыйнай прэсе? Не было нікога з амерыканцаў, якія бы давалі каментары. Мы знаходзіліся каля амбасады некалькі гадзінаў, але мы ведаем, што той час дыпламаты заангажаваныя ў гэты працэс, усе ж знаходзіліся на мяжы. Дзе зараз знаходзіцца Джон Кол, я не ведаю, але мяркую, што ўжо хутчэй за ўсё ў амбасадзе. Таксама казалі пра тое, што ёсць нейкія здымкі ўжо з амбасады, але такіх здымкаў мы тут не бачылі. Мы чакаем вось у прыватным сектары, у шэлтары, куды маюцца засяліць вызваленых палітвязняў. Таму звычайна, дарэчы, вось у звычаі амерыканскіх дыпламатаў не каментаваць гэтыя справы, і сапраўды асабліва справа вызвалення палітвязняў вельмі любіць цішыню. Чым менш дэталяў, вядома, тым лепш. Але, канешне, зараз той час, калі трэба даведацца больш дэталяў пра які быў кошт гэтага вызвалення, і вось пра санкцыі, якія былі зняты, у тым ліку на калійку, так званы, ці на беларускія банкі. Мы абмяркоўвалі ў нашым стріме з эканамістам Львоўскім. Гэта рэальны кошт гэтых вызваленняў. Але, як падкрэслівала і я ў стрымах, і таксама Дзеніс Кучынскі, які прыехаў сюды да нас, да журналістаў, вельмі істотна, каб былі вызвалены ўсе палітвязні, і, магчыма, наступным крокам будзе вызваленне ўсіх палітвязняў, і самае галоўнае спыненне рэпрэсій, каб не затрымлівалі новых людзей. Ну так, сапраўды, я думаю, што гэтае пытанне ставілі перад амерыканскім бокам і дэмакратычная сіла. Аліна Коўшык беспасярэдня з Вільні была з намі на відэасувязі. Паказвалі мы спадарствам у тым ліку фотаздымкі вызваленых праваабаронцаў вясны. Гэта Марфа Рабко, Валентин Стэфанович і таксама Наста Лойка. Спадзяюся, што вельмі хутка яны сустрэнецца са старшынём праваабарончага цэнтру Алесем Бяляцкім, які, дарэчы, апошнім часам пасля вызвалення таксама знаходзіўся ў Вільні. Там, уласна, і знаходзіцца
праваабарончы цэнтр «Вясна». Ну а мы яшчэ на хвіліначку вернемся да каментароў тых, хто прыйшоў сустрэць прымусова вывезеных палітвязняў. Так, і адметна, што сустракаюць і паплечнікі, і былыя палітвязні. Ну, вось, напрыклад, Павел Северінец быў сярод тых людзей, хто прыехаў у Вільне сустракаць беларусаў, якіх з хвіліны на хвіліны, ці я не ведаю, колькі зойме яшчэ часу, каб аўтобус з палітвязнямі даехаў да месца сустрэчы, бо атрымалі мы ад нашай карэспандэнткі Аліны і рэдактаркі Белсату інфармацыю пра тое, што прайшлі палітвязні мяжу. Павел Северінец, уласна, выказаўся пра вызваленне палітвязняў. Прапаную паслухаць. Я прыйшоў сустрэць усіх, хто прыедзе. Ну, найперш Эдуарда Пальчыса, мы з ім сябруем. В сяброўскіх адносінах мы таксама і з Настай Лойкай, яна яшчэ ў маладым фронце пачынала, і з Кацярынай Андрэевай, з Белсату. Класныя людзі. Многіх з тых, хто сёння прыедзе сюды, я не ведаю, але вельмі рады за іх і за іх сем'і. Насамрэч, тое, што вызвалі людзей, гэта цудоўна. Тое, што гэта адбываецца напярэдадні Дня волі, это вельмі знакава. Такія плыні вызвалення палітвязняў бліжэй да вясны 2006 года, яны, так сказаць, уздымаюць у беларускім грамадстве дух волі. І таму я спадзяюся, што і сёлетняе святкаванне Дня волі пройдзе з асаблівым значэннем для соцень людзей. Дарагія сябры, любы той, хто прайшоў турму і вызваліўся, скажа вам, што рана ці позна гэты момант надыходзіць. Выходзім на волю. Як для чалавека, так і для народа, так і для краіны. Дзень волі для беларусаў надыдзе. Пакуль мы толькі ідзем да яго. І 25 сакавіка, альбо ў выходныя 21, 22, 28, 29, дзе гэта свята адзначаецца, мы можам зрабіць такі крок да волі. Ну, як стала вядома, сярод тых асобаў, вызваленых з лукашэнкаўскіх турмаў, якіх вывезуць у Літву, ёсць журналістка Белсату Кацярына Андрэева. Яе затрымалі падчас стрыму на плошчы пераменаў у Менску і прасудзілі велічэзны тэрмін за здраду дзяржаве. Ну, а схапілі яе, калі быць дакладнай, 15 лістапада 2020-го, калі яна вяла той самы стрым, прысвечаны акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі. У зняволенні журналістку двойчы судзілі, і матэрыял пра Кацярыну Андрэеву вашай увазе. Россия – гэта война, Путин – забойца. Такими лозунгами ў лістападзе 2016-го на Кастрычніцкай плошчы Менску сустракалі крамлёўскага прапагандыста Владимира Соловьёва. Ён прыехаў у Беларусь, каб выступіць у Палацы Рэспублікі з творчым вечарам. Арганізатар пратэснай акцыі Зміцер Дашкевіч. Адной з журналістак, хто ў жывым эфіры асвятляла тую акцыю, была 23-гадовая Кацярына Андрэева. Менавіта яе паводле нацыянальнай прыкметы абражаў Соловьёў, а потым праз гады неаднаразова згадваў і ейнае прозвішча. Меня оскорбили, Владимир. Не первый раз. Скорее, убегайте. Вы оскорбили девушку белорусскую. Вы хоть понимаете, что вы говорите? А она не белорусская? Я журналист. Ну, белорусский журналист. Нет, белорусский журналист или белорусский? Белорусский журналист. Но по национальности вы кто? Владимир Адольфович, вы показываете себя как недалекий человек. Вы показываете себя как очень далекий. Вы боитесь своей национальности? Я еврей. Я этого не боюсь. Я тоже еврей. Кацярына Андрэева расла ў творчай сям'і, ейны прадзед журналіст. Прабабуля была першую галоўнай рэдактаркаю Палескай праўды, дзядуля галоўным рэдактарам газеты «Труд в Беларусі». Нашая каляжанка ніколі не вучылася на журфаку. Журналісцкая прафесія ейнае пакліканне. Сапраўдны досвед у журналістыцы Кацярына атрымала дзякуючы сваёй працы ў беларускай службе «Радыё Свабода». Як такі пішучы журналіст, яна была гатовая, разважлівая і мала памылак рабіла, вельмі якасная была праца. А вось калі яна пачынала удзельнічаць у стрымах, то яна была празмерна эмацыйная. Мне заўсёды прыходзілася яе падвучваць, стрымліваць, каб супакойнівала, больш разважліва рабіла яна гэтыя стрымы. Ну і вось врэшце рэшт апошнія яе стрымы ў 20-м годзе, канешне, сталі узорнымі. Яна раскрылася ў гэтым, стала сапраўднай зоркай. Наперадзе ў Кацярыны маладой амбітнай меркавалася цудоўная кар'ера ды будучыня. Але ў 2020-м яе і іншую нашу калегу Дар'ю Чульцову затрымалі лукашэнкаўскія сілавікі падчас стрыму з плошчы пераменаў. Рэжысёр жывога эфіру Александр Ганшчук працаваў з Варшавы над тою трансляцыяй. Этот стрим по-настоящему был уникальным. Он собрал свыше 60 тысяч человек онлайн. Именно благодаря этому стриму десятки и десятки тысяч белорусов
смогли в который раз посмотреть на настоящее лицо белорусской власти. Фотаздымкі затрыманых Кацярыны і Дашы бачылі мільёны турыстаў у найбуйнейшых аэрапортах Еўропы і ЗША. Прозвішчы нашых каляжанак штодня гучалі ў залах парламентаў дэмакратычных краінаў свету. Катерина, мы с вами. Держитесь, мы знаем, как это трудно быть в заключении в Беларуси, но мы победим. Живе Беларусь! Лукашэнкаўскі рэжым двойчы судзіў Кацярыну Андрэеву. Суддзі Наталья Бугук і Олег Харошка агулам прысудзілі ёй 10 гадоў зняволення. Напярэдадні свайго затрымання Кацярына Андрэева разам з ейным мужам Ігорам Ільяшом выдала кнігу «Беларускі Донбас». Тэмаю сталася шматгадовае даследаванне Каці і Ігора пра ўдзел лукашэнкаўскіх спецслужбаў у той вайне на баку Расіі. Ян Федарович, Руслан Ігнатович, Белсат. Спадарства, працягваем наш эфір. Ведаем, што да месца, дзе чакаюць палітвязняў, прыйшоў у тым ліку вядомы актывіст, был лідар Маладога фронту Зміцер Дашкевіч, з якім размаўляла Аліна Коўшык. Давайте паслухаем. З якімі эмоцыямі ты сёння пачуў пра тое, што вызвалілі 250 палітвязняў? З аблегчэннем, радасцю. Весь час пасля свайго вызвалення мы чакалі, спадзяваліся вось-вось, усіх вызваліць, кагосьці вызваліць. Чакаем нашых сяброў, братоў, асабліва я чакаю свайго сябра Эдуарда Пальчыса, вельмі рады, што ён ёсць. Вельмі рады за ўсіх людзей, за іх сем'і, за родных, заўсёды за іх. Маліліся і молімся, каб Господ кожнага падтрымоўваў в камерах, в изоляторах, в карцерах, этих жудасных ледяных умовах, в голоде и холоде, каб люди вытрымали и вернулись до своих любимых. Ну а вось як пазіцыю Лукашэнкі на цяперашніх перамовах ахарактарызаваў напярэдадні ў нашым эфіры палітолог Павел Усул. Не нават размовы, нават гэтая камунікацыя, яна адбывалася на роўных, а зараз ЗША актыўна прадэманстравалі сваю сілу, сваю вагу, што яны не цырымоняцца з тымі палітыкамі, якія запісаныя ў ворагі. Ці гэта Іран, цэлая краіна, ці гэта Венесуэла з Мадурам. І што ў гэтай сітуацыі будзе рабіць Лукашенко, тым больш, што ўжо Кол абрысаваў канцэпт гэта вызвалення палітычных вязняў амаль усіх. Раней было заяўлена пра тое, што будзе дасягнута дамова пра тое, што вызваліць 1000 чалавек, што зменіцца сітуацыя на лепшая на межах, перастануць лятаць і дроны, і зонды. Ну і тое, што зменшыцца ціск і рэпрэсіі ў Беларусі. Любыя саступкі такога на ўзроўню, такога кшталту абсолютно для Лукашенко зараз непрымальна. Ён будзе спрабаваць знайсці аптымальны для сябе варыянт, магчыма зацягнуць перамовы, магчыма, скажем так, будзе чакаць, што першыя саступкі ці крокі насустрач павінны зрабіць Злучаныя Штаты Амерыкі, напрыклад, вяртанне амбасадара ў Менск, толькі амерыканскага, і толькі пасля гэтага пайсці на чарговае вызваленне. На фоне гэтых размоў, на фоне гэтых перамоў паміж Джоном Коулам і Александром Лукашэнкам адначасова ў Гаазе пачынаецца разгляд справы, разгляд беларускай справы злачынстваў, учыненых рэжымам Александра Лукашэнкі. На працягу 6 гадоў яны, лукашэнкаўцы, адказныя за пераслед і прымусовыя дэпартацыі людзей. Смяяліся са справаздачаў з патрабаваннямі спыніць рэпрэсіі. Цяпер іхныя чыны могуць мець больш канкрэтныя наступствы. Офіс пракурора Міжнароднага крымінальнага суда ў Газе расследуе беларускую справу паводле артыкулу «Злачынствы супраць чалавечнасці». На выхадзе магчымыя ордэры на арышт, а потым і выракі, якія не маюць тэрміну даўніны. Пра надзеі пацярпелых Юлія Цяльпук. Справы асобаў, якія з траўня 2020 года чыняць палітычны пераслед, у Беларусі расследуе офіс пракурора Гаагскага суда, вядомага гістарычнымі расследаваннямі генацыду і ваенных злачынстваў па ўсім свеце, ад Руанды і Дарфуру да Сярэдняга ўсходу і Афганістану. Пракуратура МКС ідзе па вертыкалі ўлады Беларусі, каб асудзіць тых, хто аддаваў загады на масавыя рэпрэсіі супраць апазіцыянераў і на дэпартацыі з Беларусі. Журналіст Ігор Карней быў у першай групе палітвязняў, вызваленых пры пасярэдніцтве ЗША і дэпартаваных рэжымам у Літву. Уже
по прибытию в Литву, в общем-то, стало понятно, что нас обобрали до нитки. Слава богу, на тот момент еще отдавали паспорта. Но больше никаких документальных подтверждений ни того, что мы были осуждены, ни того, что были не согласны с приговором. То есть ни оригиналов вот этих судебных вердиктов, ні наших апеляцый. Жывыя доказы палітычных выракаў не трапілі ў міжнародны крымінальны суд. Такіх голых справаў безліч сярод палітуцікачоў. Паколькі следчым з Гагі рэжым гэтых актаў не дасць, расследаванне вядуць паводле трансмежавага прынцыпу. Апытваюць ахвяраў і беспасярэдніх сведкаў, вывучаюць рэдкія копіі пратаколаў затрыманняў або медычныя даведкі аб катаваннях, аналізуюць фота і відэаматэрыялы, аўдыёзапісы злачынных загадаў, публічныя заклікі помсты пратэстоўцам ды інсайдерскую інфармацыю. Беларусь не падпісвала рымскага статуту паводле артыкула, у якога працуе Гаагскі суд. Звярнуўся ў МКС урад Літвы, паколькі частка злачынстваў адбывалася на яе тэрыторыі. Доказы збіралі праваабаронцы IAPB, Цэнтру Вясна, Human Rights Watch і Amnesty International. А ініцыятарамі пазову было Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. В рамках расследования появляются подозреваемые, которые в последующем станут обвиняемым. В этом не сомневаемся. И по нашей оценке такими лицами прежде всего претендуют на этот статус уголовное дело, Международный уголовный суд, город Гага, Лукашенко и Карпенков. Хотя это, конечно, исключительное право прокурора. Прэтэндуюць на гэта таксама Караеў, Церцель, Кубракоў, Балаба. Выракаў суда чакаць даводзіцца ў сярэднім 5 гадоў, але ордары на арышт падазраваных МКС выдае ў першыя 2 гады следства. Уцекачоў ад правасуддзя могуць затрымаць у 124 краінах свету. Калі яны ўжо не вывелі адтуль свае актывы, нерухомасць і рахункі ў банках будуць арыштаваныя. На практыцы абмежаванні закранаюць і дзяцей падазраваных, напрыклад, еўрапейскай адукацыі ім не атрымаць. Праваабаронца Вясны Павел Сапелка лічыць, што справаводства ўжо ўплывае на дзеянні рэжыму. Значна менш стала так званых спецыяльных производств, якія азначаюць судовы разгляд у адсутнасці абвінавачанага. Улады пачалі шукаць нейкія альтэрнатывы дэпартацыям. Ёсць нейкія і ў іх думкі, як згладзіць наступствы сваіх дзеянняў. Міжнародныя суды могуць быць фэйкавай зброяй, кажа Віталь Алейнік, распачынальнік справы ў межах так званай універсальнай юрысдыкцыі, якую таксама завялі ў Літве. Ён звяртае ўвагу, што міжнародны суд не прадугледжвае кампенсацыяў людзям з разбуранымі лёсамі. Для беларускага кейсу вельмі паказальным лічыць досвед М'янмы, дзе хунта ўчыніла генацыд народнасці рахінгія, забіўшы дзясяткі тысяч асобаў. Мы побачили, что универсальная юрисдикция, вось гэты прынцып у крымінальным кодексе Аргентыны, ён спрацаваў вельмі эфектыўна, вельмі хутка. Топовое чынавенство М'янмы, каля 25 чалавек, былі фактычна абвешаны ў міжнародны вышук. Частку злачынстваў у М'янме расследуе таксама міжнародны крымінальны суд. Ужо 6 гадоў без аніводнага ордару. Паколькі М'янма, як і Беларусь, не падпісвала рымскага статуту, МКС на пазоў Аргентыны разглядае толькі дэпартацыі рэпрэсаваных, звязаныя з Аргентынай. Таму Віталь Алейнік лічыць, што праваабарончыя намаганні і рэсурсы ў беларускай справе трэба накіраваць на следства ў межах універсальнай юрысдыкцыі, якое павольна прасоўваецца ў Вільні. На жаль, тое, што я бачу на сённяшні дзень знутры, тыя, хто яшчэ спрабуюць неяк працаваць, дапамагаць Літве рэалізоўваць вось гэтыя працэсы універсальнай юрысдыкцыі, фактычна вось гэта ўдзельнікі, людзі, валанцёры сапраўды, таму што яны нікое фінансаванне не атрымоўваюць. Яны фактычна засталіся сам на сам. Літоўская пракуратура зарэгістравала больш за 100 заяваў беларусаў, пацярпелых ад катаванняў і гвалту. Але ліставанне з адказнымі ці датычнымі да расследавання міністэрствамі і ведамствамі Віталь вядзе самастойна. Галоўны фокус на інвестыцыях у следства і канвертаванні палітычных заяваў аб падтрымцы ў рэальныя працэсуальныя крокі. Юлія Цельпук, Белсат. Яшчэ адзін з вызваленых сёння палітвязняў – гэта вядомы грамадскі дзеяч і блогер Эдуард Пальчыс. У 21-м яму прызначылі 13 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму.
Чаму лукашэнкаўскі рэжым кінуў за краты заснавальніка сайту 1863.com і аўтара тэлеграм-каналу «Пальчыс», распавядзе наша калежанка Ірына Дарафійчук. Эдуарда Пальчыса затрымалі 27 верасня 2020 года ў Менску. Спярша яго арыштавалі на 30 дзён за ўдзел у несанкцыянаваным мітынгу 24 траўня каля Камароўскага рынку. І ўжо за кратамі завялі крымінальную справу за арганізацыю або актыўны ўдзел у групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Прысуд актывісту і блогеру Пётр Арлоў, вядомы шэрагам палітычных працэсаў, вынес больш як праз год пасля затрымання 17 снежня 2021 года. Окончательно назначить Пальчису наказание в виде лишения свободы на срок 13 лет с отбыванием исправительной колонии в условиях усиленного режима. Да ранейшага абвінавачання дадаліся распальванне варожасці, масавыя беспарадкі ды заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. На пачатку закрытага працэсу палітвязень адмовіўся ўставаць ды заявіў адвод суддзю. Праваабарончая супольнасць прызнала Эдуарда палітзняволеным. У Новаполацкай папраўчай калоніі нумар 1 яго неаднаразова змяшчалі ў штрафны ізалятар, карцер, а ў 2022 пераводзілі ў турму. Северу! Свободу! Северу! Свободу! Палітвязнем 35-гадовы Эдуард Пальчыс прызнаны ўжо другі раз. Заснавальніка сайту 1863.com, які пісаў ананімна пад нікам Джон Сільвер, кадабісты затрымлівалі ў траўні 2015 года. Тады ў ягонай і бацькоўскай кватэры адбыліся ператрусы, канфіскавалі камп'ютарную тэхніку. Пальчыса прымусова накіравалі на судова-псіхіятрычную экспертызу, якая прызнала яго адэкватным. З-пад падпіскі аб нявыездзе праз Расею блогер з'ехаў ва Ўкраіну, але яго затрымалі і экстрадавалі ў Беларусь. У 2016 яго асудзілі на год і 9 месяцаў хіміі, а інфармацыйную прадукцыю, размешчаную на сайце 1863.com, признали экстремистской. То, как сажали меня, могут посадить любого из вас, любого, кто пишет в интернете, любого, кто работает с информацией, поэтому то, что меня освободили, это ваша заслуга, и я надеюсь, мы будем бороться за каждого человека. Пасля вызвалення Пальчыс аднавіў працу сайту, што супрацьстаяў расійскім прапагандыстам і змяшчаў гістарычныя ды палітычныя тэксты. Неаднаразова Эдуарда штрафавалі за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях з фармулёўкай за дробнае хуліганства, сярод іншага за мітынгі ў абарону ахоўнай зоны ў Курапатах. У 2018-м Эдуард Пальчыс быў адным з арганізатараў святкавання ў стагоддзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ў Горадні і ў Менску. Цяжарная жонка Эдуарда Пальчыса Вікторыя пасля ягонага арышту выехала з Беларусі і нарадзіла за мяжою дачку. 5гадовая Эмілія бацьку яшчэ не бачыла. Ірына Дарафійчук, Белсат. Гаспадарства, з досведу папярэдніх вызваленняў людзей вывозяць з калоніяў проста ў тых рэчах, у якіх затрымалі, і таму вельмі важна цяпер ім хуткая дапамога, у тым ліку і фінансавая, і, як я згадвала раней, фонд «Байсол» абвесціў збор, але рэзка павялічыў суму экстранага збору для вызваленым сёння палітвязням. Цяпер мэта складае 250 тысяч еўра. Гэтае рашэнне прынятае пасля пацверджання навіны аб вызваленні вялікай групы з 250 чалавек. На гэты момант сабрана ўжо амаль 10-я частка ад неабходнай сумы. Заявки ад вызваленых будуць прымацца праз тэлеграм-бот фонду да канца жніўня 2026 года, аднак застаецца адкрытым пытанне бяспечнай перадачы сродкаў, бо пераважная большасць вызваленых, а менавіта 235 чалавек, засталіся ўнутры Беларусі. Усе грошы, сабраныя звышплану, таксама будуць размеркаваныя паміж былымі вязнямі. Арганізатары настойліва напамінаюць пра бяспеку. Падтрымаць збор можна праз сайт фонду, але катэгарычна забаронена выкарыстоўваць для гэтага беларускія ці расійскія банкаўскія карткі, каб пазбегнуць пераследу з боку сілавікоў. Гаспадарства, нагадаю, што ў прынцыпе гэтыя зборы аб'яўляюцца кожны раз пры вызваленні палітычных зняволеных, і папярэдні раз былі сабраныя дзясяткі тысяч еўра, якія пайшлі з фонду «Байсол» на дапамогу палітвязням. Мы ўсім дзякуем, хто далучаецца да такіх збораў. Калі гэта для вас, канешне ж, бяспечна, варта гэта рабіць. Ну а мы яшчэ на хвіліну вернемся да рэакцыі ў самім Еўрапейскім
звязе на сённяшнія вызваленні. Да прыкладу, прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заявіў, што ён спрабаваў пераканаць спецпрадстаўніка Трампа ў справе Беларусі Джона Кола, што трэба быць вельмі асцярожнымі ў дыялоге з Лукашэнкам. Давайте паслухаем. Так, Лукашенко можа ствараць адпаведны фон для ўзнікнення ілюзіяў або мараў пра ягонае магчымае збліжэнне з захадам, але існуе шмат аб'ектыўных прычынаў, чаму такое збліжэнне немагчымае. Гэтыя рэальныя дзеянні паказваюць, што ён ні на йоту не набліжаецца да захаду, размяшчаючы арэшнік, дапамагаючы Расіі ажыццяўляць атакі дронаў супраць Украіны проста сваёй агрэсіўнай рыторыкай, сваімі зондамі, іншымі дзеяннямі. Няма ніякіх падставаў лічыць, што нешта фактычна змяняецца, бачачы, што яму выгадна гандляваць, вызваляючы палітычных зняволеных і чакаючы выгады ў іншых сферах, ён наадварот атрымлівае матывацыю набраць у гэтыя турмы яшчэ больш людзей, каб у будучыні мець гэты рычаг для атрымання яшчэ большай выгады. Гэта такое, я сказаў бы, замкнёнае і вельмі заганнае кола. Ну і спадарства, збіраем рэакцыі, сочым за падзеямі. У Літве сабралася таксама група салідарных і група беларусаў, якія чакаюць вызваленых палітвязняў. Абавязкова таксама пакажам вам той момант сустрэчы, а пакуль на сувязі са студыяй Сергей Пеляса, рэдактар Белсату. Вітаю, Сергей. Як цябе ўзрушылі падзеі і навіна пра сённяшняе вызваленне? Так, ну, я вельмі чакаў, каб пацвердзілася інфармацыя пра вызваленне нашай калежанкі Каці Андрэевай, і калі мы ўбачылі фотаздымак яе, дзе яна стаіць побач з Коулам, спецпасланнікам Трампа і іншымі палітычнымі вязнямі, вызваленымі сёння, тымі, якія кіруюцца ў Літву. Ну, я прыглядаўся ўвесь час да Каці, радасці маёй не было межаў, асабліва, калі я ўбачу, што яна пасміхаецца, добра выглядае фактычна. І пасля таго, як Аліна Коўшак паразмаўляла з ёй па тэлефоне, і мы ўсе пачулі гэту размову, мы зразумелі, што яна в добрым настроі, яна моцная, здаровая, так, і спадзяюся, што літаральна в бліжэйшыя хвіліны мы ўсе ўбачым момант прыезду гэтай групы, у якой будзе таксама і Каця Андрэева, прыезду ў Літву, Вільню, і Аліна Коўшак там з месца падзеяў нам яе пакажа. К таму, канешне, гэта вельмі эмацыйны момант, асабліва я ўяўляю сабе эмоцыі, якія там на месцы пануюць, гэта доўгае чаканне. Вось мы цяпер бачым, як Каця выглядае, гэта першыя здымкі яе фактычна. Уявіце сабе, больш 5 год у зняволенні, прысуд разам 8 гадоў 3 месяцы. Гэта, ну, драконаўскі, абсалютна нечалавечы прысуд. За што фактычна? Ні за што, так? За выкананне журналісцкай працы. І наконец вось гэтага такого сваіх думак, эмоцыяў я падзялюся тым, што гэта ўжо 4-е вызваленне, і кожны раз мы чакалі на той момант, ці будзе сярод вызваленых Каця, асабліва калі былі вызваленыя большасць нашых калегаў і калежанак белсатаўцаў, журналістаў. Мы чакалі, ці будзе Кацярына сярод іх. Не. На жаль, яе не было, але цяпер яна з намі ёсць. Канешне, усе гэта пазітыўныя эмоцыі псуе той факт, што яе муж Ігар застаецца ў зняволенні, і невядома, ці яго... Ну, я прынамсі у спісе вось гэтым тых асобаў, якія ў Беларусі застаюцца, не бачу. Увесь спадзеў толькі на тое, што спецпасланнік Джон Коул і Крыс Сміт працягнуць сваю працу, і в наступных групах палітычных вязняў праз некалькі месяцаў мы ўбачым Ігара, і Каця сустрэнецца са сваім мужам на волі. Так, мы таксама абавязкова чакаем вызвалення ўсіх іншых палітвязняў і цешымся вызваленню Кацярыны. Сергей, ты адзін з першых хіба ў сваёй праграме пра свет сёння заўважыў, што амерыканскую дэлегацыю сустракаў кіраўнік КДБ Іван Церцель, але пры гэтым таксама важна адзначыць, што адсутнічаў на перамовах Максім Рыжынкоў. Вось як ты патлумачыш прысутнасць Церцеля, адсутнасць Рыжынкова? Так, Юля, вельмі добрае пытанне. Зверніце ўвагу, што і па амерыканскім баку, і па баку рэжыма Лукашэнкі справай вызвалення палітычных вязняў, але і агулам справай гэтай вялікай здзелкі не займаюцца дыпламаты фактычна прафесійныя. Альбо, скажем так, дыпламаты не на першых ралях. З амерыканскага боку Джон Коул
гэта юрыст, гэта асабістая давераная асоба Дональда Трампа. То бок тут мы бачым, што адміністрацыя Трампа, Белы дом, в пэўным сэнсе абмінае дзяржаўны дэпартамент ведомства Марко Рубіо, так? Ну, Крыс Сміт, натуральна, гэта дыпламат, але ён тут не на першай ролі. І падобным чынам мы назіраем, што і па боку рэжыма Лукашэнкі першую скрыпку гуляе побач з самім Лукашэнкам далёка не міністр замежных справаў, а старшыня КДБ Іван Цертель. Менавіта ён, па той інфармацыі, якую мы маем ад вызваленых палітычных вязняў, і акрэслівае, вызначае спісы. То бок амерыканскі бок збірае гэтыя спісы, рыхтуе свой варыянт для Менска, ну, прынамсі так мы гэта разумеем, і затым яны трапляюць у Менск. І ў Менску гэтыя спісы потым праглядае Цертель. І бывае, што ён скрэслівае некаторыя асобы. Такія сведчанні таксама з боку, ну, прынамсі, Ігора Лосіка, былога супрацоўніка Радыё Свабода, ёсць. І гэта досыць цікава, бо азначае, што КДБ выходзіць на ведучую ролю. Нават на фотаздымку, дзе Іван Цертель суправаджаў амерыканскую дэлегацыю Крыса Сміта, Джона Кола у Палац Незалежнасці, было бачна, што Цертель пасміхаецца, ён задаволены сваёй роляй. Ён так нават прыабняў Крыса Сміта. А мы ж памятаем, што з боку Лукашэнкі падчас ранейшых раундаў перамоваў былі намёкі, жарты, маўляў, ЦРУшнікі нейкія там з Амерыкі, так? То бок, ім імпануе вось гэта гульня, дзе КДБ, там з ЦРУ, вядзе нейкія закулісныя гульні, і дзе, як бы, трэба ж разумець, што для нас палітвязні самыя галоўныя, але ж для рэжыма Лукашэнкі палітвязні гэта толькі інструмент для дасягнення сваіх мэтаў. А мэта гэта зняццё часткі санкцыяў і таксама прэстыж палітычнай легітымізацыі, то бок запрашэнне асабістае, ад якога цяжка адмовіцца да Рады міру Дональда Трампа, і, натуральна, падрыхтоўка візіта ці спаткання Дональда Трампам, а перад тым, наколькі я зразумеў з каментара Джона Коула, маецца адбыцца нейкі кантакт, ну, хутчэй за ўсё тэлефонная размова паміж Дональдам Трампам і Александром Лукашэнкам. Так, ну вось, уласна, запрашэнне на Раду міру чарговы раз Лукашенко атрымаў, але ці ён паедзе, ён адважыцца паехаць, можа, патрабуе гарантыяў бяспекі або дазволу Крамля? Я мяркую, што гэтым разам, вось калі так было адкрыта заяўлена, Лукашенко ўсё-такі паедзе ці палеціць. Тут трэба разумець, што калі ўжо публічна гэта заява была зроблена, то ему цяжка будзе выкруціцца. Натуральна, што Александр Лукашенко хацеў бы палетець на Раду міру, але, ну, ёсць жа пэўныя тармазы, ёсць пэўныя абмежаванні, якія яго паўстрымліваюць. Натуральна, што ў першую чаргу гэта пытанне Масквы, то бок узгаднення сваёй палітыкі замежнай з Масквой. Лукашенко абмежаваў, ну, па ўласнай волі, можна сказаць, сваю замежную палітыку, і фактычна кожны сур'ёзны крок у сваёй замежнай палітыцы ён павінен не тое, што узгадняць наўпрост, але, ну, улічваць інтарэс Масквы, неяк патлумачыць свае дзеянні. Але так, як казаў ужо ў нашым эфіры і Віталій Цыганкоў, здаецца, ці Александр Класкоўскі, я з імі згодны, тут будзе не цяжка патлумачыць, Лукашенко можа такім чынам гэта абыграць, абгуляць, што ён там агучыць супольную з Масквой пазіцыю, і таму, ну, не павінна быць з боку Крамля ніякіх тут крытычных заўвагаў ці перасцяровак. Сергей, мы на гэтым моманце, на жаль, мусім паставіць кропку. Так, магчыма, ёсць шанец, што Лукашенко паедзе, будзе сачыць, як развіваюцца падзеі. На гэтым паставім кропку. Сергей Пелеса, рэдактар Белсату, быў з намі на відэасувязі, а мы мусім перанесціся ў Вільню. Перад гэтым скажу, што да мяне далучыўся Вітаў Сіўчык, мой калега. Вітаю, гаспадарства, вельмі радасны дзень для нашай рэдакцыі, але адразу аддаем голас Вільні, бо там адбываюцца падзеі. З намі на сувязі галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Аліна, табе слова. Вітаю, Вітаўці, вітаю, Юлія, шановне гаспадарства. Мы знаходзімся ў Вільні. Тут, бачыце, трошачкі
Шмат што адбываецца, гармідар, таму што літаральна з хвітулі на хвіліначку прыедуць нашыя вызваленыя палітвязні. Мы ўжо ведаем, што з гэтых 15 чалавек не ўсе хочуць быць публічнымі, адразу размаўляць з медыямі. Толькі 5 чалавек выйдуць на інтэрв'ю. Сярод іх будзе Кацярына Андрэева, наша калежанка, Валентин Стефанович, Никита Златароў і яшчэ 2 асобы, і Эдик Пальчыц таксама. Так што чакаем іх усіх тут. Мы вось выстроіліся абапал дарогі, і зараз аўтобус павінен сюды пад'ехаць. Ёсць таксама вялікая просьба ад арганізатараў дзеля таго, каб мы звальнілі трошачкі месца, акуратна лезь, там трос, стой тут. Вось, так што мы звальняем месца для таго, каб аўтобус мог затрымацца і каб людзі маглі спакойна выйсці. Іншыя людзі, якія на дадзены момант не гатовы размаўляць з прэсай, яны застануцца ў аўтобусе і паедуць адразу ў шэлтэр. Там падрыхтаваныя для іх рэчы, ежа цёплая, тэлефоны, нейкая рэчы першай неабходнасці, каб яны маглі перавесці дыханне, выдохнуць, таму што гэта быў вельмі доўгі дзень, але я думаю, што все гэтыя падрабязнасці таго, як выглядаў гэты дзень, мы літаральна праз некалькі хвілінаў даведаемся непасрэдна ад нашых палітвязняў. Мы ведаем, што тут таксама прысутнічаюць і прадстаўнікі офіса Святланы Ціхановскай, прадстаўнікі розных праваабарончых арганізацыяў. Усе чакаюць нашых герояў, гераіняў, так мы іх тут называем. І гэта, я думаю, новая якасць для іх пасля таго, як яны сталі вольнымі людзьмі. Вось. І вы бачыце, што тут ёсць шмат прадстаўнікоў праваабарончых арганізатараў, валанцёраў, якія дапамагаюць арганізаваць гэты працэс. Жадаючых сустрэць былых ужо палітвязняў багата, і таму нам важна зрабіць месца, каб усё адбывалася вельмі спакойна і заарганізавана. Вось скажу шчыра, што мы выглядаем тут і чакаем, і глядзім, пакуль аўтобуса яшчэ не бачна, але вы бачыце, што тут вакол нас велізарная колькасць журналістаў. Я думаю, што тут сабралося больш за 100 чалавек. Гэта не толькі журналісты, гэта актывісты, гэта таксама людзі, якія сябруюць з тымі, хто сёння сюды прыедзе, альбо проста прыйшлі падтрымаць. Ёсць людзі з чырвона-белымі сцягамі. Скажу вам, што тут досыць халадно. Вось мы тут уже некалькі гадзінаў стаім, і адчуваецца, што вясна ў Вільні трошкі прыйшла, але яшчэ не да канца. І, канешне ж, вялікая павага да ўсіх аператараў нашых і тых людзей, хто тут стаіць ўжо некалькі гадзінаў для таго, каб асвятляць гэтую падзею для вас. Я думаю, што вось гэтыя 5 хвіліначак ўжо літаральна зараз скончваюцца, а мы будзем трымаць для вас сігнал, будзем паказваць тое, што адбываецца. Яшчэ з цікавостак магу расказаць тое, што ў сеціве з'явіўся спіс, які выклала ініцыятыва «Ружовыя хусткі». Быццам бы гэта спіс усіх палітвязняў. Сярод іншых там ёсць і паліталагіня Валерыя Касцюгова, ёсць Александр Марченко. Ці гэты спіс сапраўдны, цяжка сказаць. Мы таксама ведаем тое, што досыць доўга ішло афармленне на вяжы, таму што ў тых людзей, якіх выкінулі з краіны, у іх не было пашпартоў, гэта значыць, што трэба было ім зрабіць візы, трэба было зрабіць такія аднаразовыя, ну гэта не пашпарт, гэта такі дакумент, у які проста вклеиваецца віза, і кожнай асобе гэта трэба было зрабіць, пацвердзіць асобу. Таму ж яны зараз не маюць ніякіх іншых дакументаў, і вось таму так доўга трывала гэта на мяжы. Разам з прадстаўнікамі амерыканскага боку, дыпламатамі, былі таксама і літоўскія дыпламаты, якія спрыялі больш хуткаму працэсу і арганізацыі таго. І вось менавіта гэтыя фотаздымкі, да шаноўнае гаспадарства, вы бачылі менавіта з гэтага памежнага перахода Медзянінкай, дзе ўжо можна было сфотаграфаваць толькі што вызваленых людзей. Вот бачыце, тут все стаяць. Нам трэба хіба што заняць трошкі лепшае месца. Пачакайце, каб добра вам все паказаць.
Вось кожны спрабуе тут заняць як мога лепшае месца. Тут хто тут яшчэ стаіць з сяброў нашых, з былых вызваленых палітвязняў раней папярэднімі хвалямі, шмат журналістаў, фатографаў з літоўскіх СМІ і сусветных. Ну, бачыце, апошнія хвілінкі цягнуцца бадай найдаўжэй, вельмі хочацца як найхутчэй пабачыць усіх нашых сяброў, літаральна з хвіліны на хвіліну, як тут кажа побач са мной Барыс Гарэцкі. Прывітанне. Мы чакаем, ведаем таксама, што і БАШ, і праваабарончы цэнтр «Весна» яны спрабуюць праверыць, верыфікаваць спіскі тых людзей, якія засталіся ў Беларусі. Працуе адмысловая гарачая лінія, на якую блізкія могуць пазваніць, даведацца, ці сапраўды ёсць вашыя сябры, жоны, мужы, дачкі, сыны. І варта скарыстацца гэтай магчымасцю даведацца, ці сапраўды сярод вызваленых могуць быць гэтыя людзі. Мы зараз дакладна ведаем спіс тых людзей, якія перакрочылі мяжу з еўразвяза, знаходзяцца ў бяспецы. Таксама я размаўляла з Дзенісам Кучынскім, пытала пра тое, ці тым людзям, якія ў Беларусі далі гаранты бяспекі. Ці гэта азначае, што іх не будуць чапаць, не будуць рэпрэсіянаваць, дадуць спакойна жыць. Ну, адназначнага адказу я не атрымала. Так што магчыма ўсё. Мы ведаем, што таксама перад візітам Кола прайшла хваля ператрусаў, хваля затрымання ў Беларусі. Інфармацыя гэта збольшага не публічная. Бачыце, тут вось калегі з іншых тэлебачанняў свецяць нам проста ў вочы, альбо вам проста ў вочы. Вось, все чакаюць і глядзяць, дзе гэты аўтобус. Денис, скажы, калі ласка, колькі засталося хвілін? Вось, уже застаецца. Піша 4, але тут такія, бачыце, дарогі, що трэба... Ну, вось наш сябр Віця Сюрконі жартуе, што в Акропаліс трэба спачатку заехаць, купіць, можа, падсілкавацца, але ўсё ёсць, калі што без жартаў, да, то рупяцца тут і Фрідам Хаус, і СДЖ, і дані пераходы кабінету, у людзей будзе што паесці, чым сагрэцца, але да Акропаліса сапраўды недалёка. Ну, піша 4 хвіліны. Ну, думаем, насамрэч, што, канешне, зараз прыярытэты іншыя, і мы ведаем таксама, што вельмі добра арганізавана сустрэча палітвязняў. Тут ёсць ужо досвед папярэдніх вызваленняў, тут ёсць уже досвед арганізацыяў, якія дапамагаюць нашым былым ужо палітвязням, да такіх як «Краіна для жыцця», такіх як «Фрідам Хаус». Гэта сапраўды велізарная падтрымка, якая вельмі моцна патрэбная людзям, якія фактычна без нічога, без дакументаў, фактычна ў турэмных робах выкідваюцца з краіны. Все наши вочы зараз скіраваны ў два канцы гэтай дарогі, якая зараз тут ёсць. Мы чакаем на аўтобус, і кожная фара, кожная машына хочацца глядзець, што гэта ўжо яны едуць, але пакуль выглядае на тое, што сапраўды заехалі, ну, можа, не ў Акропаліс, як і жартаваў Дзеніс, але ёсць нейкі, можа, прыпыначак. Таму чакаем. Дзеніс у рэжыме рэальнага часу адсочвае рух. 2 хвіліны ўжо нават меней застаецца. 500 метраў. 500 метраў. Я думаю, это ведаеце, як Новы год можна адлічваць. 1, 2, 3, вось там едзе нейкі аўтобус. Дарагія сябры, глядзіце, штосьці выглядае на тое, што ёсць фары, і гэта хутчэй за ўсё яны. Давайте не будзе выходить на дорогу. Так, спадарства выглядае на тое, што аўтобус пад літвязнямі пад'язджае. Яны падыходзяць, вось бачыце, мы зараз ствараем месца для таго, каб яны змаглі пад'ехаць. Дзеніс, гэта яны? Гэта бусік ці гэта машына? Выглядае на тое, што гэта машына, ўсё ж такі, напэўна, заўчасна, але працягваем чакаць. Барс гаспадарства. У жывым эфіры мы назіраем карцінку з Вільні, чакаем на палітвязняў, вызваленых і вывезеных у Літву. І спадзяёмся, што таксама... Хаця чакай, выглядае, што мікрааўтобус, а 15 чалавек, можа быць, хтосьці ёсць у гэтым мікрааўтобусе. Прыпаркаваўся тут чорны бусік.
мы глядзім, хто з яго выйдзе. Паколькі арганізатары прыезда прасілі нас паставіцца з зразуменнем і не атакаваць, не падыходзіць з пытаннямі да тых людзей, якіх вызваляюць. Мы, канешне, гэта выдатна разумеем, але нашае цярпенне ўжо такое, нам вельмі хочацца пабачыць вызваленых людзей. Денис, 400 метраў, кажа Денис. Таму мы з вами чакаем і праверяем у рэжыме рэальнага часу і глядзім на тое, што вельмі хутка яны тут зараз з'явяцца. Обов'язково покажем у живом эфире. Пакуль спадарству скажу такую інфармацыю, што з вызваленых палітвязняў з прэсай паабяцалі паразмаўляць 500 асобаў. Гэта Кацярына Андрэева, гэта Мікіта Залатароў, Дмітрый Кубараў, Эдуард Пальчас, а таксама Валентин Стэфанович. Будзем абавязкова чакаць. Спадарства літаральна ў жывым эфіры мы назіраем за тым, як вось-вось маюць прыехаць, прынамсі, частка вызваленых палітвязняў. Спадзяемся, пабачым іх у жывым эфіры. Раней падчас нашага адмысловага выдання мы паказвалі першыя фотаздымкі з вызваленымі палітвязнямі, у тым ліку з нашай каляжанкай Кацярынай Андрэевай. Гэта велізарная радасць для ўсіх нас, для працаўнікоў Белсату. Я думаю, што і для многіх беларусаў. Каця правяла больш за 5, практычна амаль 5,5 гадоў за кратамі, выключна за тое, што выконвала сваю прафесійную дзейнасць. І як журналістка асвятляла акцыю пратэсту, акцыю памяці забітага Романа Бандарэнкі. І вось так рэжым абсалютна здзекліва яе тады пакараў. Спадарства, бачым карцінку з Вільні, бачым мікрааўтобус, аддаем голас у Вільню. Спыняецца альбо не спыняецца побач з намі. Увага, увага, шановне спадарства, у жывым эфіры прыязджаюць нашыя палітвязні, і мы гатовыя іх сустракаць, і мы гатовы з імі размаўляць. Канешне, вельмі хочацца як найхутчэй іх пабачыць. Шановнае спадарства, Мікіта, вітаем на волі, добрый дзень! Прывітанне, вітаем вас! Всем привет! Беларусь, як дарога, хлопцы? Тяжко. Тяжело. Катя! Катя, Андрей! Катя, привітанне! Привітанне, Катя! Привітанне. Усё добра, нармальны стан, вялікі дзякуй. Вельмі добра прайшла дарога. Я хочу выказаць вялікую удзячнасць у першую чаргу прэзідэнту Дональду Трампу, спецпасланніку ЗША ў справах Беларусі, спадару Джону Колу, ягонай камандзе. Таксама вялікі сардэчны дзякуй літоўскаму боку, які прымаў нас, вельмі цёплы прыём. Стрыманая удзячнасць беларускаму боку за тое, што гэта стала магчыма. І я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Я прыкладу ўсе намаганні, і ўсё, што ад мяне залежыць, я для гэтага зраблю. Ігар павінны быць на волі. Вялікі дзякуй усім, хто меў дачыненне да сённяшняга вызвалення. Я цяжкасцю стрымліваю свае эмоцыі, але вельмі шчаслівая вас бачыць. Дзякуй. Перадаем прывітанне ад усіх Белсата, усіх нашых журналістаў. Прывітайся з імі, з нашымі калегамі і нашымі гледачамі. Вітаю усіх гледачоў Белсату, вітаю таксама ўсіх калегаў журналістаў, якія чакалі нас на волі. Я спадзяюся, што не расчарую, не падвяду вас і не расчарую вас. Тут няма расчаравання, мы вельмі рады вас усіх бачыць. Гэта вялікая... Я трошки згубіла свае кампетэнцыі, навыкі журналісцкія. Столькі камер, столькі софітаў, мікрафон. Вельмі
эмацыйны момант для мяне сёння. Я хочу нагадаць таксама пра тое, што больш за 100 жанчын застаюцца ў калоніі жаночай і ў ізалятарах па ўсёй краіне таксама некалькі сотняў жанчын. Вельмі цешуся за тых, хто сёння выйшаў на волю, але я думаю, што абсалютна ўсе гэтыя жанчыны мусяць быць вызваленыя. Катя, як ваш дзень прайшоў сёння, калі вас вывезлі з калоніі? Я трошки пазней буду гатовая пра гэта распавесці. Дзень прайшоў нармальна, транспарціроўка прайшла таксама нармальна, усё было дастаткова спакойна. Ну і я чакала проста сустрэчы з вамі ўсімі, цяпер трошки хвалююся. Наступным часам трошки больш разгорнута буду гатовая пра гэта пагаварыць. Пра што найбольш марыш на свабодзе? Пра тое, каб абняць мужа і пабачыць яго на волі. Гэта мэта нумар 1 у маім жыцці сёння. Сколько времени Хотелось бы доведацца больш. Колькі трываў ваш шлях з калоніі менавіта сюды, Катя? Я буду гатовая трошки пазней пра гэта распавесці. Цяпер мне трэба трошки часу і проста хочацца абняць калег. Я разумею, што яны працуюць, але зараз я зраблю вось так. Гэта адзін з самых шчаслівых момантаў у нашым жыцці. Катя, мы вельмі рады цябе бачыць на волі. Передаем вітанне ад твоих близких таксама. І все наши коллеги. Іра Слаўнікава просила тебе обнять таксама. Сёння была ў эфіры. Мы все вельмі цябе чакалі і вельмі рады, што ты ўрэшце з намі. І все наши коллеги, і вся твоя сям'я. І гэта неверагодна важны дзень для нас усіх. І мы уже тебе нікуды не адпусцім. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз велізарны дзякуй. Для мяне гэта вельмі важны момант майго жыцця. І я спадзяюся, ведаеце, што вось мы вельмі хутка, неўзабаве будзем так стаяць і сустракаць Ігара. Абсалютна, і для гэтага зробім все, што можна. Гэта найлепшы чалавек свайго часу, найлепшы калега, гэта выбітны журналіст беларускі, гэта таленавіты аўтар, гэта проста сумленны, шчыры, крыштальна сумленны чалавек. Для мяне гэта проста ідэал. І, Ігор, ты будзеш вольны, я зраблю для гэтага абсалютна ўсё. Ігор змагаўся за цябе, калі ты была за кратамі, рабіў усё, што магчыма, і фактычна за гэта яго таксама пакаралі. Я гэта ведаю, менавіта таму я так і сёння і кажу. Я гэту эстафету прыймаю і спадзяюся, што проста не так надоўга, як ён мяне быў вымушаны чакаць. Але я буду столькі, колькі патрэбна чакаць, але я буду казаць пра неабходнасць ягонага вызвалення проста штодня. Дзякуй вялікі нашым польскім, літоўскім і амерыканскім партнёрам, якія дамагліся гэтага вызвалення. І мы ведаем, што вызваленне Ігара гэта таксама адзін з прыярытэтаў. Так, гэта прыярытэт. Яшчэ раз вялікі дзякуй за такі цёплы прыём. Мне гэта вельмі кранальна, вельмі цёплы такі момант. І я думаю, што мы пагаворым в найбліжэйшым часе больш падрабязна на гэту тэму. Можаш яшчэ штосьці расказаць, што гатовая зараз? Трошачкі пазней. Дайце мне абняць калег. Конечно, давай. Под калегамі я маю на ўвазе. Вось, глядзіце, наш аператор. Давай. Зачекайце, патрымаем. Аператору покажем зараз, як абдымаюцца Катя з Алесем. І далейшыя пытанні. От Христи, от Резникова и всех. Девочки, привитание обдымашки. Так, а куда их это забрали, Катю? Почекайте. Как ваше имя и фамилия? Катерина Андреева. Катерина Андреева. Так, почекайте секундочку, дорогие сябры. Мы спробуем пройстися. Да. Вітання, Микита, як здоров'я? Ну что ж, спадарства, пакуль Аліна спрабуе падысці да яшчэ іншых. Хорошая, был в больнице 3 дня назад. Вітаю вас на волі, дороженькі. Скажите, як вас почування? Ну, по своему заболеванию, что у меня эпилепсия, капельницы ставили, сейчас уже лучше. Надеюсь, восстановлюсь, обследуюсь. Паспорта у вас не дали? Абсолютно. Нет. Як выглядает ваши документы? Все допомогут. Я надеюсь, там в машине. Это просто доведка. Доведка. И что литовский уряд на гэты конт пропустили? Нет, все зробили, литовская мытня все добре зробила, вельми хутка, все там визы поставила, вельми добре до нас відносилася, тому ми удячні. Як до вас ставилися в турне? Які умови? Ті не катували, ті не били?
Ну, всякага было, але гэта потым уже разноем. Ну, шмат каму было горш, таму я не хочу жаліцца на нешта ці там. Калі пабачыш з сям'ёй? Ну, калі з вами разбяруся, тады, напэўна, уже і... Я думала, што хутчэй з сям'ёй пабачыся, але мы удзячны, што выйшаў да нас. Ну, я разумею, якая колькасць людзей падтрымлівала, не гледзячы на ізаляцыю, таму, ну, гэта, напэўна, там десяткі тысяч чалавек, каму трэба казаць дзякуй за ўсё гэта. Адчуваў гэтую падтрымку ў турме? На пачатку, да, але потым такая ізаляцыя, што я не ведаў некаторых навін па 2-3 гады. Я даведаўся праз 2 гады, што, напрыклад, адбылося штосьці з нескім. Вось і ўсё. Якая навіна найбольш шакавала цябе? У якім годзе? Ну, напэўна, пачатак вайны. Я быў у ШИЗА, выйшаў пачатак вайны ва ўкраіне, і гэта была, напэўна, адна з самых, ну, калі браць міжнародныя падзеі. Каго найбольш быў рады сустрэць у аўтобусе? Ой, шмат. Мы сустракаліся з людзьмі 5 гадоў, з якімі сядзелі кожнага. Тут няма ніякага падзелу, кожнага мы рады бачыць, і асабліва, калі там вось Марфа, Наста, Лойка, Кацярына, вельмі прыемна. Мы думалі, што, можа, ўсіх жанчын адпусцілі, але, на жаль, магчыма, яшчэ не ўсіх. Што першае зробіш на волі, акрамя таго, як абдымеш сям'ю? Абдыму другі раз. І трэці, і пяты, і дзесяты. Зразумела. Дякую вялікі. Извините, можете представиться? Пальчис Эдуард. Эдуард, а какие планы на дальнейшее обновление блогу, обновление деятельности? Тут у вас чаты GPT нейкія іншыя, трэба з гэтым разабрацца, што як, чаго. Я адвык ад тэхналогій, таму проста буду адаптавацца, а потым паглядзім. Каму ж і што патрэбна, мы паглядзім. Таму калі гэта трэба будзе, можа і будзе нешта рабіць. Трэба будзе рабіць. Шмат патрэбаў ёсць. Людзі не спыніліся і змаганне працягваецца. Ну, я гэта рады, бо мы вельмі мала чаго. Мусім прапусціць, прабачце, акуратна, аўтобус, каб людзі могли... О, бачыце? Рады бачыць. Потым паразмаўляеш. Бачыце, колькі сяброў тут? Мы нічога гэтага не ведалі. Хто, дзе, як, у якім стане, мы нічога гэта не ведалі да канца. Таму, я думаю, сюрпрызаў яшчэ шмат будзе. Што хочаш сказаць беларусам, якія таксама нас глядзяць зараз? Ну, што сказаць? Трымайцесь, таму я не думаю, што камусьці там вельмі лёгка, таму трымайцесь. А у тебя быў выбар з'ехаць альбо застацца? Ніхто ніякіх выбараў не рабіў, там проста прывезлі і ўсё. То бок нікога з вас не пыталі, ці хочаце застацца? Не, быў у другім фармаце, што калі вас адпусцяць, ці супраць вы, вось такім, а наконт заставацца не было. Ці памілоўку цябе прымушалі пісаць? Не. Ты не пісаў? Не. Нават не прымушалі. Нават не прымушалі. А прапагандысты прыходзілі? Ну, толькі на суд, а так не. Напэўна, я ім не падабаюся, таму і не прыходзілі. Ты падабаешся іншым людзям. Ну, дзякуй. Так, дарагія сябры, мы арыентуемся і глядзім, што тут яшчэ адбываецца. Прыязджае яшчэ адзін. Ох, Валентин Стефанович. Валентин, прывітанне, Валентин. Вітаем на волі і перадаем прывітанне ад жоначкі. Дякую, толькі што па тэлефоне гаварыў. Толькі што па тэлефоне гаварылі, все вельмі радыя бачыць. Як здароўе, як свае адчуванні сёння? Ну, здароўе больш-менш нармальна, здаецца. Адчуванне, ну, троху, конечно, у прастрацыі, бо я толькі што з раніцы яшчэ ў СІЗА быў. Таму, як бы... Дарога, ну, у нас... Десь у гадзіну 3, можа, хіба ў 2. Гадзінніка няма, таму цяжка сказаць. Ну, ехалі доўга, троху так і прытаміўся. А так, в принципе, нармальна ўсё. Што вам казалі пра тое, калі вас вывазілі, і была нейкая інфармацыя ці не? Не, нічога не казалі. Учора з раніцы о 10 гадзіне в нашу камеру зайшлі 2 мапаўцы, сказалі, што назвалі прозвішчы, сказалі, што 3 хвіліны на зборы. Я паспеў сабраць нейкія рэчы там, і потым дагляд правялі, троху пачакаў, потым, калі я выйшаў, там уже былі людзі ў цывільным, нам надзелі на галаву шапкі, каб мы нічога не бачылі, кайданкі. В такім выглядзе мы ехалі з Магілёва ў Менск і прыехалі ў СІЗА на новы СІЗА. Ну, я нават не ведаў, куды я прыехаў, але потым зразумеў, што это СІЗА. Ну, і там, ну, уже па іх дзеяннях я зразумеў, што, відаць, будуць вывозіць, таму што нас пазабіралі турэмныя рэчы. Боты мои забрали, мне кроссовки новые выдали. Вы бачите, какие пригожие. То вам дали Так, мне дали новые кроссовки. Это, конечно, новое. Так.
Ось, ну, сказали, каб я погаліўся, каб такі прыстойны выгляд меў. Было так, што лепей кармілі перад вызваленнем, неяк там да вас даводзілі да лепшага стану? Не. Ну, все звычайна, звычайны рацыён. Ну, але новы сезон такое прыгожае там пабудаваны. Экскурсія была, Да, да? валадарка лепша, конечно. В любым разе. Якія планы зараз на будучыню ці ўжо ёсць? Ну, планаў пакуль мне асабліва няма, але я думаю, што буду працягваць займацца праваабарончай дзейнасцю, таму што ну, я лічу, што гэта патрэбна зараз. Патрэбна як ніколі, я б сказаў, нашай краіне. Ну і, канешне, трэба дамагацца вызвалення ўсіх, хто зараз знаходзіцца ў турмах. Вельмі шмат людзей там засталося, і тых, каго я ведаю, каго я не ведаю, это просто як ніколі шмат. Все беларусы вас вельмі чакаюць на волі, і што вы можаце сказаць тым людзям, якія нас зараз глядзяць і слухаюць? Я хацеў бы падзякаваць усіх, па-першае, за іх падтрымку. Я яе адчуваў. Я атрымліваў вельмі шмат лістоў, калі яны яшчэ маглі даходзіць у 21 годзе, да 22 на жаль, уже гэтага не было. Але я ведаю, што шмат хто мяне падтрымліваў, і знаёмых, і незнаёмых, і я хацеў бы іх усіх падзякаваць. Падзякаваць спадарню Верабей, якая, на жаль, села ў турму за то, што 20 рублёў не пералічыла ў СІЗА. Я ведаю гэты выпадак. І, ну, трымайцеся, браты, трымайцеся, сёстры. Дзякуй вялікі, яшчэ раз. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Глядзіце, адбываецца тут шмат, агенцыя Reuters, шмат журналістаў працуюць, а мы зараз з нашым аператарам яшчэ хуценька паспрабуем знайсці, хто тут ёсць. Вельмі цяжка зарыентавацца, тут досыць цёмна. Хто тут ёсць яшчэ? Давайте паглядзім. Мікіта, о, прывітанне. Урэшце трошачкі гармідар гэты сышоў, трошкі спакою. Мікіта Залатароў. Мікіта, некалькі словаў яшчэ. Як ты сёння себя адчуваеш? Ну, уже лучше. С утра немножко было плоховато. Ну, лекарства дали. Ну, то есть сейчас уже намного лучше, чем было. Тебя пазбаўлялі ад лекаў, калі ты сидзеў? Ці Кого? давалі лекі? Давалі лекарства тебе? Ну, давали, да. Ці ўжо паспеў паразмаўляць са сваімі блізкімі, роднымі? Нет, еще не успел. Скажи, калі ласка, па кім найбольш сумаваў, калі быў у турме? Ну, больше всего по матери, по отцу, брат и сестренке по своей. Былі людзі, якія цябе ў турме падтрымоўвалі? Ну, поддерживали, которые? Да, бывали. Спасибо им за все. А ці ты адчуваў падтрымку тых людзей, якія знаходзіліся па-за межамі турмы? Вось з беларусы пісалі табе, можа, штосьці? Была падтрымка? Бо Да. пра цябе шмат казалі, ведаеш? Первое время, да, писали и получал все. Ну, и письма, и с помощью, там, и, ну, и с заботой. А потом, ну, перестало все доходить. Ну, Мікіта, скажы, як сённяшні дзень твой выглядаў, калі цябе вывезлі з калоніі, і як выглядаў менавіта твой шлях сюды? ну, с часов в 11 где-то пришли, забрали меня с штрафного изолятора, завели на КПП, там на колонии. Ну и потом резко просто отдали мне мои вещи, загрузили нас в какие-то там машины белые, ну и повезли в Минск. А в Минске мы там где-то, может, мы переночевали ночь, мы туда в 5 часов вечера приехали, и только утром нас уже повезли. Ну, я так понял уже, что это освобождать везут на границу куда-то. Но вам ничего не казали, не было никакой информации? Не, ничего не говорили, куда, что, ничего не говорили. А откуль у вас вось цивильные речи, не туремные? Что еще раз? Откуль у вас не туремные речи, бо это не роба туремная, вам дали нормальную вопратку? Одежда? Ну, это что еще с 2020 года, что родственники мои мне передавали. То бок отдали твои приватные речи, так? Да. Что зараз будешь робить? Вось ты зойдешь у покой, где будет трошечки спокою. Что ты першее хочешь сделать? Может, поесть что-то? Ну, я к еде не особо так, как бы, мне хочется больше духовной пищей. Духовной пищей? Да. Что, например? Ну, я сам верующий, помолиться, поблагодарить, что, я верю, что Господь услышал мои молитвы, что я молился. Я пришел к вере, в тюрьме,
Я, до этого не был таким верующим, как бы. Сейчас я понял, что есть какие-то, что есть Бог, что помогает. И все люди, которые за нас просили, помогали нам. Всем спасибо огромное. Дякую велике, дякую велике, дякую велике, Микита. Всего найлепшого. Живе Беларусь. Спасибо, живе Беларусь. Оля, привітання. Пару словаў. Які эмоцыі, што здарылася, якія далейшыя планы? Мы вельмі шчаслівыя. Па-першае, тое, што гэтым разам атрымалася людзям выйсці ў Беларусі. Гэта я лічу вельмі важны і вельмі пазітыўны крок у гэтым накірунку. На жаль, у нас ёсць 15 чалавек, якія вывезены зноў без дакументаў, зноў гэта дэпартацыя, але людзі на волі, гэта добра. І каб гэта не спынялася, каб у хуткім часе мы пабачылі не 250, а 500 чалавек, і гэта будзе вельмі добра. Што падрыхтаванае зараз для тых, хто выйшаў вось тут у шэлтары? Зараз будзе, яны атрымаюць все, што павінны атрымаць сёння. Потым той, хто захоча застацца ў шэлтары, той застаецца ў шэлтары. Для астатніх падрыхтаванае аддзельнае жытло. Той, хто хоча быць адзін, каб была свая асобная прастора, яны паедуць, бо ёсць кватэры. І заўтра пачынаем рэабілітацыю, медычную рэабілітацыю. Каму патрэбны лекары, заўтра ўжо будуць людзі накіраваныя да лекараў. І матэрыяльная дапамога, все як звычайна. Дзякуй вам вялікі за вашу працу. Дзякуй вам. Дзякуй за тое, што адносіцеся з разуменнем сітуацыі і што падыходзіце вельмі, як это сказаць, Мы все разумеем, адказна. Дзякуй вялікі. Вольга Зазулінская, прадстаўніца ў сацыяльнай палітыцы, аб'яднаны пераходны кабінет. Дзякуй, Воля. Всего найлепшага за вашу працу. Шаноўнае гаспадарства, бачым, што Каця дае інтэрв'ю. Давай, Алесю, мы паспрабуем з табой яшчэ падысці да Каці. Можа, яна раскажа штосьці больш, чым спрабавала расказаць на пачатак. Мне сначала дали провести репортаж, а затем просто меня за это посадили первый раз, затем добавили срок, и 2 года превратились в 8 лет. Я очень счастлива, что это закончилось раньше, потому что выходить я должна была бы в 28 году. Как ты узнала про освобождение? Сегодня узнала, стало для меня большой неожиданностью. Немного позже буду готова рассказать подробнее кому-то из коллег об этом еще. Сейчас просто очень волнуюсь, для меня это эмоциональный момент, важный и значимый, как, знаете, 2-й день рождения. Поэтому я буду рада пообщаться немного позже. Спасибо. О вашем состоянии можно спросить? Да, я уже сказала, все нормально. Спасибо. Спасибо, Катерина. Дякую, Катя. Катерина Андреева з нами. Катя, тебе шмат привітанняў. Добра. Мы... Почекай секундочку. Сейчас, через 15 минут выйдете, пойдемте. А я вижу даже своих друзей. Дарагі сябры, вот бачыце, Катю спрабуюць завесці в шэлтар, каб яна змагла паразмаўляць з блізкімі і з роднымі. І далі ёй тэлефон. Мы ведаем, што Катя ўжо званіла блізкім. Катя, мы тут будем на тебе чекать. Добра? Вы, калі ласка, верніце нам Катю. Мы з Алесем Баразенкам застаемся, чакаем, калі Катя вернецца. Так што, шаноўнае гаспадарства, так адбылося нешта вельмі прыемнае, штосьці, што мы на вельмі чакалі. Гэта вызваленне палітвязняў, яны прыехалі. Бачна, што ўсе ў добрым настроі, узнёслыя, радыя, трошки агаломшаныя тым, што адбываецца, таму што ўсё ж такі ізаляцыя і шыза, вось як Мікіта Залтарэў казаў, што яго забралі літаральна з шыза. Каця не раскрывае дэталі таго, якія вывезлі. Валентин Стефанович расказаў пра тое, што адбывалася з ім. Так што, шаноўнае гаспадарства, мы застаемся тут, чакаем. Будзем рабіць усё, каб прадбаць пра тых людзей, хто выйшаў, але таксама самае важнае не спыняць барацьбу за тых, хто застаецца за кратамі, і каб спыніліся рэпрэсіі ў нашай краіне. Дзякуй усім, хто глядзеў наш гэты стрым. Шаноўная студыя, я аддаю вам слова і развітваюся на гэтым з Вільні. Аліна, дзякуй вялікі табе за гэтую трансляцыю. З намі на сувязі з літоўскай сталіцы была Аліна Коўшак, галоўная рэдактарка Белсату, якой ужо ўдалося паразмаўляць з некаторымі вызваленымі палітвязнямі, у тым ліку з нашай каляжанкай Кацярынай Андрэевай. Я вось толькі хацеў таксама ад сябе дадаць, вось калі слухаў людзей, якія толькі выйшлі з засценкаў, наколькі ў іх моцны дух, гэта волаты беларускага духу. Паслухайце, што кажа наша каляжанка Кацярына Андрэева, як яна таксама
хвалюецца, клапоціцца пра палітвязня мужа Ігара Ільяша, які адмыслова застаўся ў Беларусі, каб змагацца за яе. Так, Екатерина Андреева і Валентин Стефанович сказаў, што ён будзе працягваць праваабарончую дзейнасць, што вельмі важна вызваліць усіх палітвязняў. Безумоўна, гэта вельмі шчаслівы і вельмі кранальны момант. І таксама звярнула ўвагу на тое, што все выйшлі нязломныя, усе выйшлі моцныя і ўсе выйшлі з місіяй дапамагаць іншым. Хацеў таксама нагадаць, што ў прыватнасці Эдуард Пальчас, якога мы бачылі ў эфіры, вядома, што чалавек таксама больш за 5,5 гадоў правёў у засценках, і пакуль ён быў зняволены, у яго нарадзілася дачушка, і я думаю, вось сёння, калі ён пабачыць сваю сям'ю, гэта нават не магу уявіць, якое гэта шчасце. Мы цешымся за кожнага вызваленага палітвязня і патрабуем вызвалення ўсіх астатніх. Спадзяемся, што амерыканская дыпламатыя дасць тут свой плён. Спадарства, мы ж хацелі напрыканцы таксама нашага эфіру паказаць вам матэрыял, відэа пра тое, што адбывалася так, сёння. Паглядзім, як выглядаў гэты дзень, але перад гэтым дзякуй спадарства, што былі з намі цягам гэтых трансляцыяў. І для вас працавалі сёння Віта Усіўчык і Юлія Лабанова. Да Будзьма разам. сустрэчу.